Мяне завуць Надзея Лучанок, і мой бацька Уладзімір Уладзімірович Мацкевіч з'яўляецца беларускім філёзафам, метадолягам, грамадскім палітычным дзеячам, які дзесяцігоддзя працуе на карысць нашай краіны. Уладзімір з'яўляецца заснавальнікам праграмы культурнай палітыкі ў Беларусі і лозунгу «Думаць Беларусь», заснавальнікам агенцтва гуманітарных тэхналогій, лятучага універсітэта, кансорцыуму «Еўра-Беларусь». Мой бацька прыклаў руку для стварэння аб'яднанай грамадзянскай партыі, беларускай хрысціянскай дэмакратычнай партыі, а таксама хартыі 97. Я магу вельмі доўга пералічваць тое, што ён зрабіў для Беларусі. Але галоўнае, што трэба пра яго ведаць, тое, што гэта сумленны і прынцыповы чалавек, навуковец і мысліцель, які жыве і дзейнічае згодна са сваёй пазіцыяй «Беларусь перадусім». Са жніўня 2021 года, больш за паўгады, мой бацька сядзіць у следчым ізалятары на Валадарцы па падазрэнні ў арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Гэта ўсе абставіны, якія мы і ён ведаем па заканчэнні больш за паўгады яго палону. Фактычна, ён проста сядзіць без суда і без следства па-за кратамі. Як чалавек не толькі думкі, але дзеяння, ён з 4 лютага пачаў галадоўку. Пасля 11 дзён галадоўкі на вадзе, пасля ігнаравання ўсіх яго патрабаванняў, сёння ён перайшоў на сухую галадоўку. Пры гэтым самыя патрабаванні яго законныя і выканальныя – змяніць меру стрывання, паколькі тата ніколі не пакіне Беларусі. І нарэшце завяршыць следства і прызнаць суд. Ён толькі патрабуе ад следства выканаць іх працу. Ва ўмовах сухой галадоўкі рахунак ідзе на дні і на гадзіны. Тата не малады, і наступствы да яго здароўя і жыцця нават пры прымусовым кармленні могуць быць вельмі шматлікімі. Я таксама патрабую забяспечыць бацьку перашкодным доступам лекара, натарыюса, пастара. Я прашу ўсіх беларусаў, прадстаўнікоў міжнародных арганізацый і замежных дыпламатаў дабівацца выканання яго патрабаванняў. Я не магу вось так зараз страціць бацьку, які сядзіць па-за кратамі за Беларусь, які робіць усё для Беларусі. І мы не можам без барацьбы страціць наш нацыянальны здабытак філёзафа, мысляра і патрыёта, які сядзіць за свабоду сваіх думак і перакананняў. Давайце зробім усё, што мы можам. Дзякуй вам. Мяне завуць Яна Латушка, мне 27 гадоў. Я шчыра разумею Надзею Лучанок, дачку Уладзіміра Мацкевіча, бо сама ведаю, што такое перажываць за свайго бацьку, за найбліжэйшага і любімага чалавека. Боль і пакуты Надзеі адгукаюцца ў маім сэрцы, таму далучаюся да яе закліку выратаваць Уладзіміра Мацкевіча і заклікаю ўсіх вас, добрых і светлых людзей, выказаць словы падтрымкі. Публікуйце вашыя заклікі ў сацыяльных сетках. Разам мы павінны выратаваць Уладзіміра Мацкевіча. Разам мы будзем змагацца за свабоду тысяч палітычных вязняў у Беларусі.